Адкуль пайшло свята. Христос воскрос! Сапраўды воскрос! Вітаю вас, ваша экселенцыя! Сёння у нас вельмі такі цікавы выпуск. У асноўным Радыё Марыя вандруе па Беларусі, па гарадах ды вёсках і даследуе, адкуль жа паўстала тое свята, ці ўрачыстасць, ці ўспамін. А сёння мы будзем даследаваць, адкуль жа паўстала традыцыя. Традыцыя маёвых набажэнстваў. І, канешне, вось я заўжды прадстаўляю майго размоўцу, а сёння я нават ведаю, як гэта зрабіць, бо гэтага чалавека, напэўна, ведае не толькі ўся Беларусь, але і далёка за яе межамі. Але ўсё ж такі яго экселенцыя арцыбіскуп Тадэуш Кандрусевіч. Ну і нагадаю, калі што, Анастасія Аўдзевіч, Радыё Марыя, адкуль пайшло свята? Ну, дзякую за запрашэнне на гэтую вашу праграму, на гэтую тэлерадыёперадачу, скажем так. Вы сказалі, што Радыё Марія вандруе сёння па гарадах, па вёсках. Ну, это натуральна, напэўна, бо Марія таксама вандравала з Назарету да Альжбеты. І потым разам з Езусам была, таму нам трэба ісці да людзей. Як папа Францішак казаў, што недастаткова сядзець толькі у касцёле, у сценах касцёла, трэба выйсці па-за гэтыя сцены. І больш таго, трэба ісці на перыферыю, трэба ісці да кожнага чалавека. Таму я вельмі цешуся, што ў свой час удалося заснаваць гэты радыё. І што яно развіваецца, і што яно вандруе, бо калі гара не ідзе да Магамета, то Магамет ідзе да гары. Вельмі часта сёння чалавек не ідзе да Бога, але яксі Бог ідзе да чалавека, ідзе найперш праз Марію, бо Марія найкрацейшы шлях да Езуса. Сапраўды так, і як вядучы, як створца праграмы, якая ж я рада гэтым вандроўкам, шчыра кажам. Беларусь неверагодная, яе трэба адкрываць як нейкі скарб. Ну, маё такое меркаванне. Ну, напэўна, у нас такая багатая гісторыя хрысціянства, трагічная таксама адначасова. Ну, і ў гэтым годзе мы адзначаем 35-годдзе адраджэння структур каталіцкага касцёла. Гэта вельмі таксама важна. Яшчэ не так даўно, у маёй маладосці, скажам так, і нават у сталым узросце, калі я ўжо інжынерам працаваў, нават святаром як працаваў, то цяжка было падумаць нават, што у Беларусі будзе біскуп. А цяпер не адзін біскуп, а 4 дыяцэзы, і канферэнцыя біскупаў ёсць, і семінарія ёсць, і каледжы ёсць, і выдавецтва, і тэлебачанне ваше ёсць, праграма Радыё Марія ёсць. Гэта ўсё нагадвае менавіта аб гэтай прыгажосці таксама і духоўнай нашага краю. А калі возьмем гэтыя часы ганенняў на касцёл, не было святароў, не было домоў малітвы, літаратуры, каталіцкіх медый. Ну, нічого не было практычна. Святароў вельмі мала, але былі людзі, якія верылі, людзі перадалі гэтую веру маладому пакаленню на такіх народных, людовых набажэнствах і у тым ліку на маёвым. Мы ўжо падабраліся да маёвых набажэнстваў, будзем даследаваць гэтую традыцыю, але найперш можна, вось я задам вам такое пытанне. Вось месяц май. Ну, мне падаецца, што гэта асобная такая, як 5-я пара года. Вельмі велічна, вельмі прыгожа. Усё жывое славіць Господа. Кветкі, зеляніна, птушкі прыляцелі, буслы прыляцелі. Кожны 10-ы бусел у свеце, ён беларус. Гэта статыстыка. Так. А пашпарт мае? Не, пакуль што не даюць. Так, толькі нарадзіўся ў Беларусі. Уже гістарычна якісьці трэба было прыдумаць. І ўсё гэта ўзрываецца вось нейкім жыццём, некай любоўю да гэтага жыцця. І мне падаецца, што калі неяк так вонкава прадставіць, як выглядае Эдем, то, напэўна, гэта ўсё ж такі май. І вось такое маё першае пытанне. А ці ведае яго экселенцыя вось нейкія анекдоты пра Эдем ці Марыю? Анекдоты пра Марыю. Анекдоты пра Марыю, шмат анекдотаў пра Марыю. Ну, напрыклад, як, скажем, Езус
сказаў, калі той жанчыне, якая саграшыла, што яе хацелі забіць, укамінаваць хацелі. А я сказаў, кажа, хто сярод вас без граху, няхай кіне ў яе камень. Все пачалі адыходзіць, але нейкі камень пранёсся каля вуха Jesúsa. Jesús кажа, мама, я тебя просил, каб ты в мои справы не умешивалась. Я яго не ведала, сапраўды. Ведаеце, вось, гледзячы на гэты анекдот, гэтую сітуацыю, вось мае такое пытанне. Май месяц такіх маёвых набажэнстваў, так? І мы звяртаемся да Панны Марыі. Вось, уласна, я, магчыма, памыляюся, але спытаю ад сабе уласна, магчыма, хтосьці думае так жа, як я, калі гэта памылка, вы мяне вось неяк паправіце. Які ж такі сэнс мы укладаем у гэтае набажэнства? Вось мы верым у Бога, да? Айца, Сына і Духа Святога. Марыя, яна ж, я так разумею, не багіня, яна мама. Найперш яна мама, а далей ужо яна валадарка сусвету. І вось мы увесь месяц праводзім з мамай. Ці так гэта, ці па-іншаму трэба гэта ўспрымаць? Значыцца, як мы будзем казаць пра марыйныя набажэнствы, маёвыя набажэнствы іншыя, трэба сказаць, што калі мы возьмем у рукі літургічны календар, або нават малітоўнік, там таксама ёсць літургічны календар, мы знойдзем, што найбольш святаў прысвечана Божай Маці. Так. Калі возьмем таксама спіс парафій нашых у Беларусі, не толькі ў Беларусі, ва ўсім свеце гэта ёсць, тытулаў парафіі найбольш гэта прысвечаны Божай Маці. Таксама мы ведаем шмат набажэнстваў да Божай Маці. Гэта і ларатанская літанія, гэта і акафіст, гэта і Вітай Марыя, гэта і анёл панскі, гэта і гадзінкі да Божай Маці, да безаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі і шмат іншых. Чаму гэта так? Чаму гэта ёсць у людзей? Сапраўды, Марыя не Бог. А чаму так ёсць? Чаму яна на першым месцы, скажам? Вы кажаце анекдот, яшчэ такі вялікі касцёл. Днём нікога няма ў касцёле. Приходит такая бабуля до костела, приходит до фигуры Божьей Матери, становится на колени и молится. А в костеле были такие балконы, часами бывают такие. И там працавал, что работник працавал, что-то там робил. И он так поглядел, кажет, может, я так пожартую с этой бабулей. И так тихо кажет, бабуля, я Иисус. Бабуля, ніякої реакції. Бабуля, я Иисус. Ніякої реакції. Бабуля, я Иисус. Бабуля адвярчаецца з боку да дрэва крыжа, там, Jesús, пані, трохі зачакай, я з твоей мамай паразмаўляю, потым да цябе падыду. Мама застаецца мамай заўсёды, але тут яшчэ нешта важнейшае. Вось Назарет, сцэна звеставання. Калі Марія сказала свой афет, калі Марія пагадзілася з Божай воляй стаць маці збаўцы, распачалася новая эра збаўлення, бо не толькі пад сэрцам Маріі пачало біцца сэрца Езуса, але распачаўся гэты працэс практычная рэалізацыя Божага плану збаўлення чалавека. І дзякуючы гэтаму фіят, дзякуючы згодзе з Божай воляй, Сын Божы прыйшоў у гэты свет, адбыўся цуд богаўцалаўлення. Моя першая парафія это была Вострая брама ў Вільні, вядома, Вострая брама, санктуарій Божай Маці і так далей. І мой першы пробашч, вялікі шанавальнік Божай Маці, я сабе Божай Маці Вострабрамскай, любіў казаць так. Мы ўсе ведаем добра, што самае галоўнае свята ў хрысціянстве гэта Вялікдзень. Потым ідзе Божае нараджэнне, і так далей. Але не было бы ні Великдня, не было бы ні Божого народження, не було б ні спаслання Святого Духа, не було б інших святок, не було б звеставання. Так ёсць. Правда? Пачаток усього. І ў гэтым крэецца гэтая менавіта таямніца гэтай культу, пабожнасці да Божай Маці,
Ну і далей вядома першы суд у Кане Галілейскай, далей вядома, што Божая Маці не заставіла людзей паасобку і цэлыя народы, калі у 1917 годзе атэістычны рэжым ішоў тут сюды на ўсход і на там у Фаціме. Яна перасцерагала аб усім гэтым, яна заклікала да малітвы, да навяртання, людзі не слухалі. Ну, Бога самога не паслухалі ў раі, там буду слухаць Марыі, скажа, не паслухалі. Вот. І яна тады прадказвае Другую сусветную вайну і прадказвае таксама ганянне на касцёл. Але дае надзею. Маё безаганае сэрца затрыумфуе, Расія навернецца, яна ўжыла слова Расія. Ну, тады нашы землі таксама належалі да Расійскай імперіі. Я 3 разы спатыкаўся з сястрой Люцыяй, з Фацімы. 3 разы спатыкаўся. Так. І аднойчы она сказала такія словы, што слова «Расія» трэба разумець як увесь свет. Бо грэх не мае нацыянальнасці. Правда? Кожны чалавек грэшыць. І яна дала гэтую надзею. Таму мы гэтай надзеяй жылі, таму вядома, што гэтых набажэнстваў шмат, ну і асабліва, скажам, цяпер гэтае маёвае набажэнства, яно вельмі папулярнае. І калі вернемся да гісторыі, то гэта заразілася ў Італіі, але можа там не ў той форме, у якой мы бачым яго сёння. Вось это 16-17 стагоддзя, езуіты ў Неапалі пачалі арганізоўваць такія канцэрты вечар, прысвечаны Божай Маці, перад фігурай Божай Маці. Гэты канцэрты падабаліся. Так. Ну, мы ведаем, сёння чытаем таксама, там у старым горадзе будуць канцэрты сучаснай музыкі, джазавай музыкі. Людзі чакаюць, калі лета прыйдзе, калі гэты май прыйдзе, скажу. Гэтыя канцэрты будуць. Таксама там людзі ішлі. І потым гэта ў маім месцы так большасці рабілі. Гэтае набажэнства, як так сказаць, стала такой часткай жыцця гэта горада, потым далей пашло па Італіі. Ну, вядома, камунікацыя ў тыя часы, можа, не была такая, якая сёння ёсць, інтэрнэта не было, аднак нейкім чынам людзі камунікаваліся паміж сабой. Ну, Францыя тут блізка, Францыя, Іспанія, Партугалія, Европа ўся, і вельмі хутка прыйшло ў Амерыку нават. Гэта такі знак таго, што гэтае набажэнства патрэбнае людзям. Патрэбна нешта такое. Вось гэта маёвае набажэнства. Яно яшчэ не было ў той форме, якой сёння, але яно ўжо гэтае маёвае набажэнства было. Ну, а тое, што вы таксама ўспомнілі, чаму месяц май. Зіма прайшла, настала вясна. Ну і калі месяц май, это, напэўна, адзін з самых прыгожых месяцаў. І ўсё квітнее. І касцёл вельмі часта выкарыстоўвае прыроду, каб нейкім чынам праз яе паказаць духоўнасць. Марія – кветка, якая квітнее колерамі Божай ласкі. І таму сярод гэтых кветак натуральных трэба паставіць гэтую кветку, каб праз гэтыя натуральныя кветкі прывесці да гэтай кветкі, якая ніколі не завяне, якая заўсёды вельмі прыгожа квітнее, якая нясе радасць людзям, бо яна безганна зачатая. І гэта таксама спрыяла таму, што менавіта гэты месяц быў выбраны для асаблівага культу Найсвяцейшай Панны Марыі. То бок, вось літаральна праз такія амаль што свецкія канцэрты ў гонар Панны мы набылі з цягам часу набажэнства. Так, ну, значит, светскія, яны там не былі светскія, бо там праслаўлялася Марія, значыцца, вось. Сёння мы таксама вельмі часта чуем, мы кажам пра новую евангелізацыю. Такія спосабы, такія. Але канцэрты духоўнай музыкі, канцэрты праслаўлення, они таксама, нешта такое ўжо было тады, нешта такое падобнае ўжо было тады, але гэта так, ад гэтага было такі штурчок, такі пачатак таму ўсё. Вы казалі пра тое, што вось гэтыя набажэнствы пайшлі з Італіі, далі ў Еўропу, Францыю, Іспанію і нават у США яны трапілі. А да нас?
У нашай геапалітычнай прасторы, наколькі мне вядома, яны з'явіліся ў першай палове 19 стагоддзя. То бок не так давно. Не так давно, але таксама не так давно і там появились. Там 17 стагоддзя, у нас 19. Ну вот, так само. Тому, значыцца, вот это у першай палове 19 стагоддзя. Але вельмі хутка распаўсюдзіліся, бо у нас так пакланянне Божай Маці, оно вельмі важнае. Вы казалі пра тое, што ўсё пачалося з канцэртаў. Гэта былі нейкія агульныя, напэўна, спевы, малітвы, музыка, ўсхвалення. Як мы з цягам часу набылі вось літанію да Маці Божай? Як так атрымалася, што стаў такі галоўны гімн? Так, гэта ўжо літанію, тым больш літанію ларетанскую. Літанію ларетанскую. Ну, найперш трэба сказаць, што слова літанія мае грэцкае паходжанне. І азначае заклік, малітоўны заклік. І такіх заклікаў у касцёле шмат ёсць. Мы нават падчас святой імшы, малітва вернікаў, это таксама заклік, іншыя таксама заклікі. У літургіі гэтых заклікаў немало ёсць. І як кажуць гісторыкі, што ўпершыню гэта літанія з'явілася не ў той форме, якой мы сёння бачым, але прыблізна ў такой. Яна з'явілася яшчэ ў 12 стагоддзі у Францыі. Гэта першы пачатак там. Ну, але кажуць гісторыкі таксама, што арыгінальны тэкст той літаніі загінуў, няма яго. Аднак засталася нейкая традыцыя, штосьці было. І потым у 13 стагоддзі, паводле легенды, анёлы перанеслі дом, дзе нарадзілася Найсвяцейшая Панна Марія з Назарету, у Лоретто. Лоретто недалёка ад Адрыятычнага мора знаходзіцца, в Італіі. Вось, мне там давялося быць, гэта такі домік, там цяпер такая базіліка вялікая, ён размешчаны ў гэтым доміку. Ну і распачаліся, вядома, пілігрымкі туды. Пачалі людзі ехаць, гэта ж домік, у якім нарадзілася Найсвяцейшая Панна Марія, а культ Маріі развіваецца, культ Маріі з першых стагоддзяў быў вядомы. І тады там пачалі спяваць гэтую літанію, чытаць гэтую літанію. Яна набірала ўсё, такія новыя заклікі з'яўляліся і гэтак далей. І ў 16 стагоддзі ўжо гэтая літанія была зацверджана папам Сікстам V. Ён нават даў частковыя адпусты. Вы папярэджваеце кожнае маё наступнае пытанне. Гэта фантастычна. Ён нават частковыя адпусты надаў за гэтую малітву. І вядома, што яна яшчэ далей развівалася, новыя заклікі ўводзіліся, але ўжо тады, у 16 стагоддзі, яна ўжо сфармавалася. І сфармавалася менавіта там, у гэтым Лоретто, і таму называецца ларетанскай. То бок атрымоўваецца, спачатку быў тэкст, правильно? Так. Тэкст. Далі з'явілася музыка, далі гэта ўжо аформілася амаль што ў сучасную літанію і было сцверджана папай рымскім. Каб нічога іншага не дадавалі, і вось... Значыць, не дадавалі. Дадавалі яшчэ ў часах, потым шмат было. Гэта гісторыя, ведаеце, дадавалі і сёння дадаюць. Людзі там прыдумаюць па-рознаму, можа, ёсць. Ну, але афіцыйна павінен касцёл дадаць нейкія новыя заклікі. Гэтыя новыя заклікі дадаюцца з часам. Як ведаем, папа Ян Павел II, ён дадаў заклік Маці Касцёла. Потым таксама каралева сем'яў, то ён дадаў. Зусім недавно папа Францішак яшчэ 3 заклікі дадаў. Ну, это такі папа Францішку называлі папа міласерднасці, міласерднасці, надзеі таксама, год надзеі юбілейны быў у мінулым годзе, потым таксама і гэтых мігрантаў шмат. І гэта ўсё з'явілася. Ведаеце, гэта актуальнасць у гэтым ёсць, што трэба нешта такое дадаваць. Ну і ведаем, што мы звярнуліся як канферэнцыя біскупаў Беларусі до Ватыкану, каб нам дадаць таксама заклік каралевы Беларусі. Это было ў 2016 годзе. Я тады атрымаў адказ, што
гэтае права даецца канферэнцыі біскупаў. Ну, вядома, што у нас ніхто не быў супраць, але гэта было ўведзена гэты заклік таксама. Таму гэтыя заклікі, яны з'яўляюцца, сёння прыходзяць і, напэўна, думаюць, будуць і далей, я думаю, бо ад Езум пер Маріям, кажа лацінскае выслове, да Езуса ідзем праз Марію. Марія, Езус наш збаўца. З'яўляюцца новыя выклікі часу, новыя праблемы з'яўляюцца. І мы звяртаемся да Бога, і ведаем, самая карацейшая дарога да Езуса, да нашага збаўцы, гэта праз Марію. Трэба звяртацца да Маріі. З'яўляюцца гэтыя новыя заклікі. Я не думаю, што ўжо ўсё закончылася на гэтых закліках, напэўна, будуць яшчэ новыя. Сёння, калі мне памяць не падводзіць, то іх сёння ёсць 55. 55 заклікаў. Да. І некаторыя называюць гэтыя заклікі, гэта, так сказаць, фортачкі ў неба. Вокна такія ў неба. І гэта таксама людзям падабаецца. Можа, не часта мы пра гэта кажам, але гэта так ёсць, трэба выкарыстоўваць гэта. Цікава тое, што вы ўзгадалі пра каралеву Беларусі. Так ёсць, это афіцыйна, это... Гэта ж наш такі, у двухкосці лакальны заклік, так, атрымоўваецца? Напэўна, не будуць яго выкарыстоўваць дзесьці там у Францыі ці ў Італіі. Яны там маюць сваіх каралеваў. То бок, мы звяртаемся да нашай мамы беларускай, якая нам усім зразумела. Так, я яшчэ памятаю, літоўскія біскупы даведаліся, што ў нас ёсць, як гэта вы зрабілі. У нас няма. А у нас такія санктуарыі вялікія, Воста-Брава, Шилува, там іншыя. Я говорю, это вельмі проста, напісаў, патрымаў. Самы, і ўсё. Цікава, сапраўды. Ваша экселенцыя, ці можна паспытаць, у вас вельмі такі глыбокі, багаты досвед святарства. Вы працавалі ж не толькі ў Беларусі. А як у іншых краінах адбываюцца маёвыя набажэнствы? Ці ёсць нейкія асаблівасці, калі так паглядзець? Ведаеце, я доўга працаваў святаром у Літве, і ў Літве доўга жыву. Там вельмі разбудавана гэта. Можна нават, так як у нас, это вельмі, вельмі папулярна. І я ў вострай браме быў, там на набажэнстве двухмоўныя, гэта літоўская і польская мовы, і кожны дзень гэтыя два набажэнствы ў маі былі. І маёвыя набажэнствы, і так трэба было казанне сказаць, яшчэ замбоны трэба было ў тыя часы, і гэтак далей. Так памятаю, што заўсёды такая дзяўчынка прыходзіла да касцёла, не ведаю, колькі там гадоў было, можа, 12-13, можа. І сваім брацікам маленькім прыводзіла яго. Я яе не бачу на іншых, можа, і была на іншых набажэнствах, напэўна, была, там значна больш людзей, это просто дзень, шмат людзей было, але штосьці бачна больш. Падводзіла да фігуры Божай Маці, становилась на колени с этим хлопчиком, наверное, своим братиком, учила его жагнаться, учила то, и там один раз успевали. Она там тексты якісь ему показывала и так далее. Вот. Я пам'ятаю, ми тоді з одним святаром таким харчувалися в такої одної пані, вельми побожної пані, і вона вельми часто питалася, май приходить, а у вашому костюлі вже Божу Матію пригожили? Я навіть одної чую сказав, що там Божу Матію пригожувати, вона найпригожейша, без загально зачати, пригожейше не зробив, Оля, не, це саме квітки і так далі, ось. Там вельми це розвита. Тепер, коли ми, як возьмемо Росію, де я працював, гэты ганенне на касцёл, три пакалення, і мало што засталося, але касцёл пачаў адраджацца. Людзі памяталі. І гэтае набажэнства было. Можа, яно не было так урачыста, як тут у нас ёсць, аднак яно было заўсёды. І гэта проста правіла. Я нарадзіўся ў вёсцы, у нас увесь час быў адчынены касцёл, але доўгі час не было святара. Але гэта было непісанае правіла. Прыйшоў май, трэба ўсім ісці да касцёла на маёвае набажэнства. Амен.
Нема размовы. Вот и все. Тое самае, што ў нядзелю трэба ісці на нядзельную імшу, тое самае трэба ісці на маёвы. І нам падабалася гэта. І памятаю, як людзі ішлі з кветкамі, нам таксама дзецям давалі, мама там ці бабця давала кветкі, занясеш да Божай маці, гэтыя кветкі ішлі. Вот. Ну, таксама ведаю, што у вёсках, дзе не было касцёла свайго, не ў кожнай вёсцы быў касцёл ці капліца, але быў крыж, была фігура Божай Маці. Это правило, что вечером туда збираются и там молятся. Это имело такой, скажем, религийный аспект, але так само еще и так и социологичный, бо люди собрались после працы, поговорили, як тебе там яка, там это, як твоя корова, як там твой конь, там, и так далее, як там чи посеял уже, чи не посеял, як там расте, засуха, не засуха. Об'єдновувала так людей, тому эта молитва такая, вельми популярная. І я просто не уявляю собі навіть нашого життя без этой молитвы, без этого майового набоженства. Но, на жаль, воно, може, трошки сьогодні вже притупилося, бо в городі це трохи більш складано, людей в городі все більше і більше живе. Люди працюють, ще доїхати до праці, потім з костьола домов. Однак, тим не менш, це набоженство є, і сподіваюся, що застанеться. Ведаеце, у мяне вось такая картинка, вы кажаце пра вёску перад вачыма. Памятаю, ночы мы едзем на радзіму майго мужа, ну, на радзіму яго бацькоў. І ў іх вёска, гэта Гродзеншчына, там няма касцёла, няма капліцы, але ёсць крыж і выява Марыі. Стаяць лавачкі такія прывабныя. Так. Вось, і бабулькі ўжо туды сцягваюцца, каб памаліцца і пагутарыць. І гэта так файна, цёпла, так май. І яны сядзяць, размаўляюць, сабакі іх вакол бегаюць. І гэта ўсё так проста і неяк так натуральна. І гэта не тое, што вось мы сабраліся, каб памаліцца, мы сабраліся, каб пабыць разам, не побач, а разом. Так. Это собаки, что бегают. Ну так, собаки идут за людьми. Ну, бабули идут с хаты, и она за ними. Идут, не ведаешь, Дети некие там были, внуки. Вот Францишка, что Франциск сказал, кожное створение, нехай славить Бог. Видите, это вось як жыццё, да? Вось яны сабраліся, і ўсё жыццё вакол іх сабралася. Мне гэта вельмі так міла на сэрца тады лягло. Не, это такие вспомины у меня так само было с детства, выхованы в этом, что это просто святое было, что пойти. Як это можно было не пойти на майовое набожество? Никто себе не уявлял про это, об этом, да? Хворы, может, что сделали, так-то. Мне падаецца, гэта і будзе працягвацца. У горадзе гэта крыху інакш, магчыма, выглядае. Мы збіраемся ўжо пасля імшы, спяваем. Але ўсё ж такі вось гэты момант, каб мы паразмаўлялі адзін з адным, як я кажу, пабылі разам, не проста побач, а разам. Ну так. Няхай гэта і будзе далей. Ну, напэўна, спадзяёмся, што... А якія яшчэ традыцыі, вось, магчыма, звязаны з маёвымі набажэнствамі? Вось вы казалі алтарыкі з кветак. Ну, значит, часамі хтосьці ружанец адмаўляе, але гэта можа радзей. Вот. Бо ўжо ёсць месяц ружанцовы, хаця ружанец звычайна кожны дзень такі добры веруючы моліцца. Это таксама добрая нагода. Перш тое, што людзі яшчэ хочуць туди прийсці традиції. Хочуть, гэты крыж, може, да яго ніхто там не приходзіў давно, уже зарос все, это привести в порядок, фігура, так само эту фігуру привести в порядок, може там трохи подмаляваць, трохи штосьці яшчэ каб было, гэта аднавіць гэта, але это праз гэтую пашану да Божай Маці, аднаўляюцца, таксама аднаўляецца і духоўнае жыццё самого чалавека. А ёсць такая традыцыя, як стварэнне алтароў з кветак. Вы ўжо пра гэта казалі, што прыносіць шмат кветак да Маці Божай, і вось яна галоўная кветка. Да, яшчэ нават вянок прыносіць. Так, у каранаванні. Вось я хацела спытанне. Распавядзіце, калі ласка. Это было заўсёды, это было, як стаяла фігура дзесьці такая аддзельна у вёсцы, у полі, так, трэба зрабіць вянок, трэба... Каралева наша, як каралева без короны. То трэба корону, прынамсі вянок такі, вось. На вашай радзіме была гэта традыцыя? Так.
ускладалі на галаву Марыі карону з кветак. На жаль, я ў Мінску такога не бачыла. Ну, ведаеце, можа уже трохі адыходзіць. Ну і цяпер нават на тых вёсках уже маладзейшых людзей менш, а старэйшаму чалавеку там дацянуцца да вяршыні фігуры не проста таксама вось. Я ведаю, што таксама ёсць такая традыцыя падчас маёвых набажэнстваў, вось непасрэдна ў цягу мая, зрабіць нейкія вандроўкі, пілігрымкі па месцах, дзе з'яўлялася Марыя, ці ўвогуле нейкія санктуары вось наведаць. Ну, рух пілігрымковы, ён даволі развіты, і не толькі ў месцы Маэле таксама, але і ў Маі таксама. Ну, гэта ўжо залежыць, ведаеце, ад традыцыі, якая ў той парафіі ёсць і гэтак далей, бо, напрыклад, ну, скажам, ёсць касцёл, але ёсць некалькі вёсак, у якіх там ёсць таксама фігуры Божай Маці. Ну, арганізаваць это ўсё такое. Гэта таксама у сучасным свеце, дзе чалавек заўсёды не мае часу на ўсё, это даволі складана сёння арганізаваць. Але гэта было. Я думаю, што это можа так найчасцей якісь там у свабодныя дні ад працы, так проста не пойдзеш. Гэта было. Можа, не вельмі так моцна распаўсюджана было ў нас, прынамсі, там, але гэта было. Ну і таксама месяц май, то трэба паехаць до такого санктуария в этом месте. Треба поехать до такого костела, бо там фігура Божої Маці вельми пригожая. А там пригожае набажэнства, там ксёндз добра вядзе гэтае набажэнства. Тут шмат розных фактараў ёсць, про якія людзі ведаюць, нават без інтэрнэту ведалі, бо пантафлёвая почта лепей працавала, ніж інтэрнэт часамі. Дякую за адказ. Ваша экселенцыя, ці актуальна традыцыя маёвых набажэнстваў зараз? Вельмі часта задаю гэтае пытанне пра кожны амаль свята ці ўрачыстасці, ўспамін. Вось ваше меркаванне, ці актуальна гэта зараз і які сэнс мы павінны надаваць? Як нам трэба, магчыма, правесці гэты месяц? Ну, сёння задаюцца шэйшае пытанне, ці актуальна малітва сёння, ці мы хочам маліцца. Ну, ўсё маем час, а час на малітву не маем. Але малітва, як кажа святы папа Павел VI, гэта подых душы. Як мы не будзем аддыхаць паветрам, то памрэм, задыхнемся. Так само павінны ў духовным жыцці аддыхаць гэтай малітвай, а Марія вядзе нас да Езуса, і заўсёды трэба ісці да Езуса, бо ён адзіны наш збаўца, і звяртацца да Маріі, якая дапаможа нам дайсці. Мы заблудзіліся, мы не ведаем таго прыйсці. Дзіцяці штосьці баліць, ці там хтосьці пакрыўдзіў, ці штосьці, што такого бежыць, да мамы бежыць. Так само мы павінны бегчы да нашай духовнай маці Маріі і прасіць яе дапамогі. Таму малітва гэта была актуальнай, ёсць і застанецца актуальнай, калі чалавек захоча яе такую ўспрымаць. Бо вельмі часта сёння чалавек жыве так, як быццам Бога не мае, толькі на сябе самого спадзяецца. Але бачым, што гэтае спадзяванне толькі на самого сябе не заўсёды дапамагае вырашыць тыя праблемы, з якімі чалавек спатыкаецца. І тут без Бога не да парога, як кажа выслоўе, таму напэўна трэба, яна застанецца актуальнай была. Я ўпэўнены ў гэтым, бо толькі трэба, так само як малітва, заўсёды павінна быць актуальнай. Чалавек забываецца аб гэтым. Всё залежыць ад самого чалавека. Хачу маліцца ці не хачу маліцца. Бо на ўсё маю час, а на малітву не маю часу. Устаў раніцай, каву выпіў, пабег. Прыйшоў дамоў, у інтэрнэце пасядзеў, паглядзеў футбольны матч, хакейны матч і пашоў спаць і зноў паляцеў. Значыцца, нядзеля, ну то трэба ехаць на рыбалку, трэба ехаць у лес, трэба ехаць дзесьці яшчэ, а да касцёла зноў няма часу. І гэтак далей. На жаль, сёння такая тэндэнцыя ў свеце, і гэта вельмі недобра. Таму думаю, што гэтае марыйнае набажэнства можа таксама трохі ўзрушыць нас і вярнуць назад да гэтай малітвы. І звяртацца да гэтай малітвы, бо дапамога Марыі патрэбная. Як вы мне там успомнілі пра
анекдот, вот, і Марію називаємо різними титулами, різними. Це Маці Милосердності так само. От. Я працював у Гостей брамі 5 років, я ведаю, як шмат людей приходило, які не були у сповіді 20-30 років, ось, а потім приходили. І вже закінчилися набоженства, ті самі великі там тиждень опеки Божої Матері Милосердності. І все, чоловік до мене підходить, каже, я тут на всіх набоженствах був, весь тиждень був, ось, вийшов тепер з костюла, але поглядів на каплицю і вернувся назад. Висповідайте мене, бо я вже 30 років не був у сповіді. Бо так Божої Матері, подейничал на меня, что я не могу вернуться домой без споведи. И видите, так, як захочем принять у себя эту Божию ласку, она прийти, или прийти про Марию, и по этим самым анекдоте, бо это то, что отбылось, я пам'ятаю, гэтый вот человек, який прийшов. Таких випадків було не один, шмат було там. Але стоїть черга до неба там, вот эти самые, и святый Петр когось там пускає, когось не пускає, там, добре, недобре, глядіть його там папери, і так далі. Ну і потім Бог так само трохи поглядає, хто там в небі ходить, скаже, кличе того Петра і каже, що ти тут, це саме, такого ніяка тут не вельми досконалого чоловіка впустив тут поводле мене, каже, вот, і так далі. Як це могло здаритися? Ні, каже, у мене всі проходять ті, які тільки вже мають свої добрі сертифікати, так скажемо. Ну, то як він? Це, каже, він про запасну охоту вийшов. Як то? Ну, так. А хто там пильнує? Ну, Божа Мать Милосердності. Марія хоче збавити кожного чоловіка, тому треба об гэтым пам'ятати. Да? Не заставила тоді у біді весельників на весіллі в Кані Галілейській. От, ведаємо, який був би сором тим молодим людям, що вина не хапив. Як може не хапити вина на Близькому Сході, винограду стоку і так далі. От. Як може не хапити вина? Вона їх рятувала. От, і так само рятує далі. І тому актуальність не пропала і залишається. Мы уже все почали плакать. Плакать. Вы кажете, что у людей не шмат часу на молитву. Ведаеце, вось маё такое ўласнае меркаванне, калі можна яго выказаць. Часам людзі цураюцца малітвы, бо яны кажуць, я не ведаю, як маліцца. Не ведаю нейкіх слоў. Цяжка ўзяць нейкі малітоўнік адчыніць. Я кажу заўжды, папрасіце сваімі ўласнымі словамі. Размаўляйце з Марыяй, як з мамай. Нібыта гэтая вашая вось мама, якая мае вось цела, яна нават, ты фізічна адчуваеш, як яна часам цябе абдымае. Напэвна, не ўмею так, не ўмею як маліцца, не ўмею, бо не вельмі хачу, можа, баюся, і так далей, але да мамы дзіця ніколі не баліцца ісці. Людзі могуць баяцца нейкага там строгага Бога, да, бо ён там... Так, але Марыя гэта мама. Але ўсё роўно, значыцца, дзіця бяжыць да мамы. Таксама тут трэба бегчы, яна нас навучыць гэтаму, навчыцца маліцца. Тут трэба вчыцца маліцца, і гэтая літанія таксама можа дапамагчы маліцца, бо, скажем, увесь час повторяем отказы, повторяем, вот, и это может изменить человека. Читал такие повесть, что такие там богатый американец, який там, был верующим, але уже давно там до костела не ходил, не до споведи, его там это не цікавило зовсім. Але жонка сказала, треба їхати з дочкою, треба їхати у Люрд. Не поеду. Нет, ты так само повинен ехать. Ко мне робить проблемы в семье, поехал. Ходили на набоженство все, и так далее. И он так само там-то в готелі сидел, а потім почав ходити трохи. За компанію? За компанію, і так далі. Може, там не разом з ними молився, може, десь там далі стояв, вони там молилися. Ну, і потім почався одного з набоженства. Літання співали. І він так само почав автоматично відказувати. Як це так, ксьонз там недалеко сидів, сповідав, і не мог, пішов на сповідь виспитуватися.
Жонка гэтага не бачыла, і дачка не бачыла, ніхто гэтага не бачыў. А потым гукі машыны хуткай дапамогі, камусьці не дрэнна, там тысячы людзей збіраюцца, там не адзін раз быў, ведаю, там сотні тысяч людзей. Ну, камусьці блага стала, прыехала, это нормальная справа. Летам яшчэ горача. Але нехці падышлі глядзяць гэты яе муж і бацька гэтай дзяўчыны. Ай-яй, што сталася, памёр, гэтак далей. Ну, памёр, можа, вельмі дрэнна яму. Ну, кажа, такая Божая воля, жонка кажа, але ўжо столькі споведзі не быў. А ксёндз кажа, быў. Гэтая кірэліца яго прывяло. Гэта летанне. Я, кажа, сядзеў, не было нікога да споведзі, я сядзеў. І ён так паўтараў аўтаматычна, і прыйшоў. Таму актуальна. І ідзем да Марыі, і на гэтыя набажэнствы маёвыя таксама трэба прымаць у іх удзел, бо яна дапаможа вырашыць шмат праблемаў. У кожнага з нас ёсць свая Марыя, нейкая асобная. Так, вось знаёмая менавіта табе. А ці можна паспытаць, якая ваша Марыя? Ці былі ў вас нейкія такія дотыкі, вось яе менавіта да вашага жыцця, і вы вось яскрава зразумелі, ну, гэта яна. Вось я так на радыё апынулася. Ведаеце, я закончыў політэх в Ленінградзе. Я ўжо ў аспірантуры вучыўся. То бок жыццё уладкаванае. Так, я атрымаў разам з групай інжынераў патэнт на вынаходніцтва. Ну, але яксьці штосьці не тая, штосьці не хапае, штосьці яшчэ не хапае. Ну, у Літве святароў больш, семінарій у Каўнасе, гэта штосьці, але як рашэнне. І менавіта ў вострай браме падчас гэтых тыдня апекі Божай Маці Стробрамскай на адным з набажэнстваў выходжу. Добра быць інжынерам, але я пайду. Каб быць інжынерам душаў людскіх, я пайду ў семінарыю. Тыя часы гэта не проста было зрабіць. Ну, але рашэнне прыняў там, у Стробрамскай капліцы. Менавіта вось каля Нахмаці? Так. Пэўна, далёкі шлях быў, там ты, ўсё, ну, але это там прыняў. Гэта ваш такі непасрэдны дотык. А таксама шмат такіх было, шмат праблемаў, якія трэба было цяжка было вырашыць, як інжынерам працаваў, і гэтак далей. Ну, я звяртаўся да Божай Маці, я не ведаю, я так навучаны аб тым з дзяцінства, што... Ваша экселенцыя, інжынер звяртаўся, каб вырашыць сваё пытанне да Марыі. А чаму не? А чаму не? Ну, не могу, не ведаю, як. Чалавек Ну, ведаю, як то я праекціроўшчык, я павінен штосьці это, ну, ніяк. Ну, ты, Марія, дай мне штосьці тут, якісьці, так ж, каб мне тут такаясьці думка прыйшла ў галаву. Вось. Ну, таксама едзеш, ну, в гэтых камандзіроўках трэба было ездзіць, прыедзеш, ну, у гатэлі няма месца, у гэтым няма, тое, цісьці трэба быць, ну, памолішся. Ну, увесь час я не ведаю, як парлачка-выручалачка для мяне было. І застаецца далей. Ці дапамагала Марыя ў вырашэнні нейкіх Ну, пытанняў? напэўна, думаю, што так, ну, бо, ведаеце, трэба было паднімаць касцёл тут, а ў Расіі, ну, гэтага, і памятаю заўсёды словы Яна Паўла II, калі ён пытаўся, як там справа ў Расіі, як там касцёл развіваецца, там адносіны з праваслаўнымі, з дзяржавай, там якія праблемы, тое, то сёе. І ён заўсёды заканчваў такім словам: «Памятай аб словах святой Божай Маці з Фацімы. Маё безаганнае сэрца затрыумфуе. І гэтай землі навернуцца». Для мяне гэта таксама было вельмі важна, таму, ну, калі мне складана, я перапрашаю цябе, пані Езу, як тая бабці, але я спачатку да Божай Маці пайду і папрошу яе дапамогі. Мы пішам праграму крыху загадзя, каб яна выйшла на папярэдадні мая, і людзі ўваходзілі ўжо ў перыяд такі маёвых набажэнстваў, крыху больш асэнсавана. Магчыма, так. Можа, вы нам што-небудзь пажадаеце? Ну, наперш хацеў бы падзякаваць усім тым людзям, якія ў складаныя часы
і ганенняў на касцёл, калі не было свабоды веравызнання, яны захавалі сваю веру на народнай пабожнасці, у тым ліку і на маёвых набажэнствах. Это я сам быў сведкам гэтага, каб не гэтыя маёвыя набажэнствы, невядома, ці я тут сядзеў бы цяпер перед вами як біскуп. Это, хочу признацца, это нешта было такое, Калыска. Да, что нешта такое, якое просто вяло цябе праз Марыю да Бога. Сёння ўжо іншыя часы, мне хацелася бы у гэтыя часы секулярызму, часы маральнага рэлятывізму, часы адыходу ад Бога, часы рэлігійнай абыякавасці, памятаць аб тым, што мы маем маці. Кожнага чалавека ёсць маці, і яна не забываецца пра нас. І таксама Марія не забываецца пра нас. І ісці да яе, і продолжать эту традыцыю наших продкаў, традыцыю наших бацькоў, дзядоў. І каб гэтае набажэнства было не толькі ва ўспамінах, што або так маёвае набажэнства, што это толькі гісторыя. Не, гэта была сучаснасць, рэальнасць нашага жыцця. І ад Езу пер Марія, яшчэ раз паўтаруся, да Jesуса, які адзін збаўца свету учора, сёння і ва ўсе часы, як кажа Святое Пісанне, але да яго ідзем праз Марыю. І няхай Божая Маці ахінае ўсіх вас сваёю апекаю і вядзе да свайго Сына, у якім наша збаўленне, у якім адзіная наша надзея. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі за пажаданне. Мы вельмі ўдзячны вам за згоду прыняць удзел у гэтай праграме. Дзякуй вялікі за ваш досвед і вельмі шчыра дзякуем за ваш дар святарства, за тое, што вы так шчодра нам ім з намі дзеліцеся. Вялікі вам дзякуй. No problem, не перажывайце. Ось. А мы ўжо заўтра сустракаем май, ужо заўтра нашы касцёлы пачуюць першыя спевы літання. І няхай нашы сэрцы напаўняюцца радасцю і любоўю. І мы не баімся ісці да касцёла і не баімся ісці да Бога. А калі баімся, то заўжды мы ведаем, што яго ёсць мама, якая нас усіх, як наша мама, сапраўдная, духоўная, нябесная, вазьме за руку і адвядзе яго дом. Добра, шчасліва. Таму у шчаслівы шлях. Вітаю вас, шаноўныя. Многія са мной ўжо знаёмыя. Я Анастасія Аўдзевіч. Я валанцёрка Радыё Марыя, аўтар і вядучая праграм «Легенда пра кветку», «Легенда пра птушку» і «Адкуль пайшло свята». На Радыё Марыя сёння ўсе ехала сюды на месца здымак новай праграмы. Падлічыла, што я прыблізна 3 гады. За гэты час выйшла каля 100 праграм, мною напісаных і зробленых. Прыблізна падлічыла, што здымаць гэтыя праграмы, асабліва адкуль пайшло свята, я праехала каля 3-10 тысяч кіламетраў па роднай Беларусі. За ўвесь гэты час і за ўсю гэтую працу я атрымала 0 рублёў, бо я гэта раблю бясплатна для вас, то бок дарам. Але сёння, менавіта сёння, я прашу грошай не для развіцця Радыё Марыя, не для таго, каб далей вандраваць па Беларусі і здымаць новыя праграмы. Прычына ў тым, што зараз у радыё склалася складаная сітуацыя. Хто з намі лучыцца ўжо даўно, ведае, што у нас там падбіў наш пульт. Ён зламаўся, мы яго адправілі на адпачынак у Піцер, набылі яму там усё, што ён папрасіў, і вельмі шчыра папрасілі вярнуцца зноў да нас у Менск. Зараз, падаецца, ўсё будзе добра, але за пэўны час радыё маўчала. І склалася такая сітуацыя, што ў нас абразаваліся далгі. Вельмі патрэбны сродкі. Сродкі, каб усё гэта пагасіць, і далей радыё магло функцыяваць так, як было раней. Самы такі просты спосаб – гэта можна перавесці некалькі рублёў нават праз ЕРЫП. Код паслугі будзе ўнізе. Ці патэлефанаваць на нумар тэлефона, ён таксама з'явіцца на экране, і кошт такой ахвяры састаўляе 5 рублёў. Ведаеце,
Для мяне гэта вельмі важна. Важна тое, каб радыё гучала і працавала і далей у тым жа фармаце, і нават больш таго, каб яно развівалася. Бо за гэты час, калі я сказала, што працую бясплатна, напэўна, ўсё ж такі не. Я атрымоўваю вялікую плату. Я ведаю, што кожны дзень моляцца за валанцёраў, за тых, хто працуе на радыё. І гэта вялікая такая падтрымка для мяне. Па-другое, я атрымала сапраўдных сяброў на радыё. Сяброў не тых, з якімі трэба заўжды стэлефаноўвацца і распавядаць, як у цябе справы. Сяброў тых, якіх ты можаш пабачыць раз на год, але гэта будзе у самае сэрца. І, канешне же, гэта такая вельмі мілая рэч. У радыё ёсць дэвіз «Служу беларускаму касцёлу». А калі у нас усё блага, мы кажам, як ёсць, так ёсць. Гэта другі дэвіз радыё Марыя, сапраўды так. І ведаеце, шмат рэчаў, якія адбываліся ў маім жыцці, адбываюцца і ведаю, будуць адбывацца. Вось менавіта праз вас, слухачоў ды гледачоў. Бо мы жартуем часам, але калі быў адзін з эфіраў, так, Найдовіч зараз здымае, можа зацвердзіць гэта. І мы казалі, вітаем вас, нашы 2 ці 3 слухача, да? І быў тэлефонны званок, і жанчына кажа, а нас тут болей, чым 2, нас тут 7. І мы ведаем, што мы лучым людзей. Вось неяк так віртуальна з'яўляемся нейкімі тымі рукамі ці голасам, праз які там зверху нас усіх з'ядноўваюць. І я лічу, што гэта вельмі важна, гэта варта. За гады працы, а ў гэтым годзе будзе 10 гадоў, як радыё Марыя працуе ў Беларусі, вось так простыя людзі, а мы ўсе простыя на радыё, мы вельмі розныя, з розных сямей, з розным фінансавым нейкім дастаткам, з рознай адукацыяй і рознай працай, але мы з'яднаны. І вось такая разнашорстная кампанія, яна стварыла сапраўдны нейкі такі віртуальны касцёл Беларусі. Касцёл без будынка, магчыма, без пробашчы, вікарыя і нейкай вось такой сістэмы. Але гэта сапраўдны касцёл, які лучыць людзей. І калі падчас жывога ружанца людзі, які пазванілі памаліцца, кажуць, о, спадарыня Галіна, я вітаю вас, як там ваша ўнучка, яна ж хварэла. І ты разумееш, што яны так пазнаёміліся праз малітву. І гэта варта. І важна. Таму мы вельмі расчытваем на ўсіх вас. Я сёння, калі ехала, паглядзела, каля 9 тысяч чалавек падпісана на Ютубе. Нават калі гэта будзе па 1 рублю з кожнага, да, то гэта будзе добрая сума. Лепш 5. Лепш 5. Але шчыра верым, так, што з кожнага па ніткі, ды потым будзе добрая кашуля. Вельмі спадзяемся на вашу дапамогу. Абдымаем сваёй малітвай. Ваша радыё Марыя. Адкуль пайшло свята.